Максім Богданович у ярослаўскі перыяд жыцця супрацоўнічаў з мясцовай газетай, архівы якой адкрыліся толькі зараз для беларускіх музейшчыкаў. Наши звесткі опираются на ўспаміны аднаго супрацоўніка газеты Сергея Степановича Каныгіна. Гэтымі ўспамінамі ён дзяліўся з беларускімі даследчыкамі, калі ўжо быў чалавекам сталага веку. І таму яго паказанні адрозніваюцца. У адным выпадку ён сказаў, што Максім Богданович быў гімназістам і знаёмство з газетай пачалося дзесьці ў 9 ці ў 10 годзе, а у другі раз ён узгадваў, што ў рэдакцыю газеты «Голас» прыйшоў ліцэіст. Больш 10 выяўленых нататак у газеце «Голас» падпісаны крыптанімамі, якія ў розныя часы выкарыстоўваў паэт. Зараз перад навукоўцамі стаіць задача даказаць аўтарства Богдановича. Аўтарства амаль не выклікае сумнення, бо там ёсць згадкі Францыска Скарыны, там ёсць беларусізмы, якія аўтар спецыяльна падкрэслівае. І увесь артыкул насычаны гонарам за тое, што у Беларусі друкаваная кніга з'явілася за 50 гадоў да таго, як яе надрукаваў Фёдараў і Мсціславец. У невядомых творах Максім Богданович выступае і як рэпарцёр, і як тэатральны крытык. Адзін дзень ён прысутнічае на судовым паседжанні і пратакаліруе яго, а на наступны наведвае тэатр ці піша фельетон пра працу мясцовай студэнцкай сталоўкі. У 1984 годзе першы дырэктар літаратурнага музея Максіма Богдановича Міхась Пазнякоў выявіў у адным з лістоў супрацоўнікаў газеты «Голас» фразу «Максим Адамович жарит фельетоны под псевдонімам Іван Февралёв». Сёння з нататкамі, якія прыпісваюць Максіму Богдановичу, можна пазнаёміцца ў афіцыйных суполках музея ў сацыяльных сетках, а ў хуткім часе яны будуць надрукаваныя ў часопісе «Нёман».